Янка Маур. Завошта. До хаты тетки Олеси подъехала грузовая машина. С кабины вышел немец, з машины злезли два полицая. Яны хутенько, не спыняючыся, пайшлі ў хату. У хаце была одна Мішава мама. Яна гатавала обед. Олеся была ў хляве, але ўжо спяшалася ў хату следам за немцамі. А за ёю беглі дзеці. У тым ліку і Міша. Сэрца яго забілася хутка-хутка. Худенькі тварык зрабіўся цьмяным і нібы скрывіўся ад болю. Ён памятаў, што яму трэба хавацца ад фашыстаў. Але ж там у хаце была мама. Хіба мог ён пакінуць яе? «Where is das?» – спытаў немец, паказваючы канцом бізуна на Мішаву маму. «Хто такая?» – паўтарыў паліцай. Цётка Сара аб ухрысце так спалохалася, што не магла сказаць ні слова. Як на тое ліха, яна была без хусткі, і ад таго яшчэ меней нагадвала беларускую сялянку. «Хто ты такая?» – яшчэ больш грозна паўтарыў паліцай. Але адказваць ёй не прыйшлося. Падаспела цётка Алеся і з парогу крыкнула: «Не чапайце! Гэта моя братавая, Хрысціна!» «Жыдоўка?» «Не, украінка! Вось вам дакумент!» «Няправда!» – крыкнуў паліцай, нават не гледзячы ў дакумент. «Нам вядома, што яна жыдоўка, і ў яе ёсць сын. Дзе ён?» Дзеці стаялі каля парога. Калі паліцай і немец зірнулі на іх, яны шарахнуліся прэч, у сенцы. Звычайныя сялянскія дзеці. «Ды няма ў яе ніякага сына!» – казала цётка Алеся. «Спытайцеся, каго хочаце!» У сенцах ужо сабралася нямала людзей. Адным з першых быў дзед Карней. Ён кашынуў у кулак і выступіў наперад. «Паважаныя паны, павінен вам сказаць, што мы ўсе, суседзі, так сказаць, лічым яе украінкай, бо ў яе ёсць такі дакумент». Але немец, відаць, зусім не меў ахвоты выслухаць розныя выступленні. Ён паказаў бізуном, каб жанчына выходзіла. «Збірайся, там разбяромся!» – крыкнуў паліцай. Бедная жанчына нават не сказала ніводнага слова. Яна ведала, што ўсе словы тут будуць лішнімі. Калі яны прыехалі па яе, то ім ужо ўсё роўна, ці яўрэйка яна, ці украінка, ці армянка. Самае галоўнае ў тым, што яны як быццам не надта стараюцца знайсці сына. Ці яны не ўпэўнены, ці лічаць гэтую справу не такой жа важнай. Але пакуль яны не перадумалі, трэба спяшацца, трэба хутчэй вывесці іх адсюль разам з сабой. З дапамогай Алесі яна хутенька сабралася і пайшла з хаты. Наперадзе немец, ззаду два паліцая. Па баках стаяць людзі. Адны ўздыхаюць, другія плачуць, трэція сціскаюць кулакі. Тут паміж іх знаходзіцца яе Міша, хлопчык, якога пачынае горача любіць кожны, хто толькі яго ўбачыць. Ён вось тут, зусім блізенька. Яна зараз пройдзе каля яго, можа нават дакранецца да яго. Але нельга глядзець у гэты бок, бо яна можа не вытрымаць. А яшчэ хутчэй можа быць, ён не вытрымае. Яна не глядзіць у гэты бок, але ўсё роўна мусіць усімі клеткамі свайго цела бачыць, як ён праціскаецца наперад. А цётка Алеся, дзед Карней і іншыя жанчыны ціхенька, лагодненька адціскаюць яго, засланяюць ад немцаў і ад мамы. Цётка Алеся і дзед Карней паспрабавалі былі зусім вывесці Мішу адсюль, але ў яго вырваўся такі стол, на які маглі звярнуць увагу немцы. Ясна было, калі яго гэткім спосабам адлучыць, то ён так заплача і закрычыць, што ўсё адкрыецца. Значыцца, прыйдзецца пакінуць яго да канца. Але ж ці вытрымае ён? Міша кідаўся наперад то ў адным, то ў другім месцы, каб зірнуць на маці, але ўсюды натыкаўся на цётку або дзядзьку. Ён высоўваў галаву з-за спіны, з-пад рукі, і ўсюды гэтыя рукі ласкава затрымлівалі яго. Пяшчотна гладзілі па галаве, і то над адным, то над другім вухам чуўся ціхі шэпт. «Маўчы, Мішачка, маўчы, всё будзе добра, мама вернецца». Маці ішла гордая і нібы спакойная. Але гэта быў не спакой, а здранцвеласць. Яна глядзела прама наперад, але нікога і нічога не бачыла, апрача свайго сына. Яна ж бачыла яго ў гэтыя хвіліны ў апошні раз і не магла не толькі прытуліць да свайго матчынага сэрца, але нават не мела права паглядзець яму ў вочы, бо тады невядома, што будзе. Толькі б не глянуць у вочы. Яна ўзлезла на машыну. З ёй селі два паліцаі. Немец палез у кабіну. Загуў мотор. Зараз маці і сын разлучацца навекі. Хоць бы яшчэ раз, адзін толькі разок убачыць яго мілы тварык. А вось ён. Вялізнымі вачыма, поўнымі жаху і нечалавечай пакуты глядзіць ён на маці. Цётка Алеся абдымае яго, хоча засланіць ад мамы, але дарэмна.
Маці і сын усё ж такі сустрэліся вачыма. І ўсё, што было паміж імі і вакол іх, адразу знікла. Яны асталіся адні ва ўсім свеце, блізкія-блізкія. Навошта Мішу туляцца тут, калі там мама? Хіба можна жыць без мамы? Невядомая сіла падхапіла хлопчыка і кінула наперад. «Мама! Мама!» Пачуўся такі крык, што заглушыў нават мотор. Маці прыўзялася, хіснулася насустрач сыну, але зараз жа адвярнулася і стала глядзець у другі бок. Многа рук схапілі Мішу і павялі ад машыны. Але ўжо было позна. Немец з крыкам «Вас! Вас!» выскачыў з кабіны. Слова «мама» для яго было такім жа зразумелым, як і для ўсіх іншых людзей. Саскочылі з машыны і паліцаі. «А ну, давайте сюды і сына!» Закрычала маці, затрапятала рукамі, закрычала ў роспачы. «А ну, давайте сюды і сына!» закрычалі яны. Затрапятала маці, замахала рукамі, закрычала ў роспачы. «Гэта не мой сын! Я зусім не ведаю гэтага хлопчыка!» Але наіўная спроба выклікала ў фашыстаў толькі смех. Праз хвіліну маці прагна абдымала і цалавала Мішу. А яму было так добра, так прыемна, нібы ўжо скончыліся ўсе трывогі, і для іх настала шчаслівае жыццё. Машына паехала, людзі моўчкі глядзелі ёй след. І ва ўсіх іх, старых і малых, сваіх і чужых, добрых і злых, была ў сэрца адна думка. Завошта?